Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, блізка да 13:00. Значыць, Александр Кнырович, палітык і блогер у студыі Еўрарадыё. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, сёння на гадзінку раней. Гадзінка это... Раней, окей. Не пазней, да. Сябры, як звычайна, будзем абмяркоўваць рэзанансныя падзеі ў палітыцы, у эканоміцы. Як звычайна, гэта жывы эфір, як звычайна, ёсць чат трансляцыі, можна туды пісаць свае заўвагі, свае пытанні. Мы будзем все гэта каментаваць, ну, калі у межах прыстойнага, канешне, вы і ў межах здаровага сэнсу утрымліваецеся. Нагадаю вам канцэпцыю нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Па чацвяргах там выходзяць такія сціслыя, ёмістыя відэа, прысвечаныя, як звычайна, нейкай такой канкрэтнай з'яве з цякучай такой з парадку дня, да, ці нейкай агульнай. Апошнім часам, дарэчы, Александр, я заўважу, вы пачалі публікаваць там яшчэ такія зацемкі, Кнырович база, да, это называется, адукацыйныя рэчы, як фарміруецца курс долара, што такое інфляцыя і гэтак далей. Ну, карці, цікава. Вось, і ў чацвер публікуецца відэа, а ў пятніцу мы тут збіраемся ў студыі, разам з вами адказваем на пытанне, разгортваем яго як цукерачку. Так што падпісвайцеся, калі ласка, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы, не забывайце ставіць лайкі і нават дызлайкі гэтаму відэа. Чым больш лайкаў і нават дызлайкаў, тым больш гледачоў. Так працуюць алгарытмы Ютуба. Александр, ну што, давайте з вашего, відаць, і пачнем. Давайте, але давайте зробім яшчэ маленькі анонс, таму што яшчэ, акрамя, канешне, такой гарачай тэмы, якая ёсць у меня ў відэо, ёсць гарачая тэма, якая абмяркоўваецца. Бульба. Бульба, канешне, у меня ўжо была гэта асацыяцыя з дзіцячай гэтай гульнёю, гарачую бульбу. Так вось, ёсць такія гарачыя бульбы, бульбы, якія перакідваюць паміж сабой латушка ў бок Егорова і наадварот, наконт таго, хто скраў 30 мільёнаў, 23 мільёна выдадзеных на падтрымку бізнеса. Таму мы абавязкова сёння аб гэтым паразмаўляем, але трохі пазней. А пачнем. Все ж таки больш важная тэма, сябры. Улады Беларусі падобна да таго, што вырашылі ламаць стэрэатыпы пра Беларусь, пра беларусаў і абмежавалі вываз бульбы з Беларусі на 3 месяцы. Александр, я абсалютна згодны. Вось на пачатку відэа вы кажаце, што хутчэй за ўсё гэтае абмежаванне, забарона будзе працягнутая, таму што праз 3 месяцы будзе люты і так, як бы такіх перадумоваў нейкіх, каб аднекуль взялася яшчэ бульба ў Беларусі, да, каб яе стала можна вывозіць. Нема. Наадварот, я думаю, за 3 месяцы тая бульба, якая ёсць, якая ляжыць там недзе ў сховішчах, яна падмёрзне, е стане яшчэ менш, адпаведна. Так што за... Ну, мы уже 2 разы... Эпахальная падзея. Просто. Ну, тут трэба вешаць такі, відаеце, чырвоны флаг. Мы не бульбашы больш. Працуюць прафесіяналы, відаеце. Таму што зрабіць так, каб неабходна было з Беларусі забараняць вываз бульбы, каб ее не... Ну, каб яна была ў беларускіх крамах, гэта трэба было вельмі моцна напружвацца. А, то бок сэнс у гэтым. То бок, калі дазволіць вываз, то ў Беларусі проста бульбы не застане. Канешне, не будзе бульбы, таму што адбылося адразу некалькі падзей. Ну, я таксама ўражаны, як вы. Бо кожны раз, калі я аб гэтым узгадваю, меня как бы, ну, я сам себе пытаю, как бы, гэта сапраўды я ў гэтым свеце жыву, дзе ў Беларусі недахоп бульбы? Ну так, я жыву ў гэтым свеце, дзе ў Беларусі недахоп бульбы. А што адбывае? Ну, да. Як аб гэтым казаць нармалёва? Што адбылося? Адразу адбылося 2 буйных рэчы. Па-першае, у Беларусі скараціліся гэтыя плошчы пад бульбу, таму што яе марх са спадаром Богданом зрабіў стратным вырошчванне бульбы. То бок, вось гэта вот рэгуляванне коштаў, яна прывяла к таму, што тыя фермеры, тыя гаспадаркі, якія вырошчваюць бульбу, маюць не прыбытак, а страты. Таму што нельга падвышаць, как бы, цэну бульбы. Вось заробкі падвысілі на 10%, падвысілась там кошт паліва, падвысілась кошт насення, гэтага угнаенняў, а цану канчатковага прадукта нельга павышаць. Таму што мы за што? За гаманец, как бы, беларусаў звычайных у нас барацьба. Ну, вось, как бы, нармальная
Менавіта па класікі, па эканоміксу адрэагавалі усе гаспадаркі, сказалі, ну, добра, мы зразумелі, мінус 20% з бульбы прыбралі з плошчы. Ну, гэта першы. А па-другое, у Расіі адбыліся там нейкія праблемы з надвор'ем і таксама недахоп бульбы на 20%. У іх там дэфіцыт, але яны не ведаюць, што нельга падымаць кошты ў Беларусі. Яны прыязджаюць как бы з там плюс 30% ад звычайнага кошту урэгуляванага дзяржавы ў Беларусі і, канешне, как бы пайшоў поток. Пайшла плынь как бы ў бок маскалей траклятых. Ну, и тут было как бы два выхода. Трушить нашу бульбу за вещаки белорусам не застаецца. И конечно. Выхода два. Так, ну, один выход. Ну, и яшчэ эти паўднёвыя паўночныя карэйцы пад'ехалі, якія таксама бульбу как бы вельмі ўжываюць. Бульбу любяць усе. Так, конечно, асабліва беларускую. Вось. І вось как бы, ну, мы мелі как бы два выхода, два выйсця з гэтага. Першае выйсце адпусціць кошты, каб гэта ўсё натуральным чынам рынкавым гэта ўрэгулявалася, а гэта азначае, што бульба павінна была падаражэць у крамах на адсоткаў так 30. Ці вось то, што зрабіў Богданов, гэта забараніць вываз. Ну, гэта зараз выглядае як нейкія аднаразовыя ліцэнзіі на вываз бульбы будуць з Беларусі. Ну, мы разумеем, што гэта азначае забарону на вываз бульбы з Беларусі. Ну, а гэта, у сваю чаргу, азначае шэры рынок і так далей. Шэры рынок бульбы. У гэтым месцы таксама можна здзекавацца і смяяцца з беларускіх чыноўнікаў, таму што гэта, ну, трэба было дажыць, гэта трэба было зрабіць. Менавіта бульба, не кукуруза, не зерня нейкая, менавіта бульба. Такія забароны ўжо выстаўляліся на яйкі, наколькі я памятаю, і, направду, на цыбулю, мне здаецца, мінулай зімой, да? Таму праблема сістэмная, у прынцыпе. Любы дысбаланс коштаў паміж Беларусі і Расіяй, і чамусьці гэта заўжды дысбаланс. У адзін бок, у Беларусі чамусьці танней, у Расіі чамусьці людзі гатовыя плаціць больш, і вось рынок, існаванне якога адмаўляюць все вот так вот по вертыкалі, да, пачынаючы ад Лукашэнкі. Гэта быў стендап у нейкім універсітэце, там тему марксістскую кніжку, значыцца, эканамікс не працуе, ўжо згаданы Александром, да? І рынок раптам пачынае працаваць і цячэ тое адтуль, дзе прадаваць невыгадна, менш выгадна, скажем так, туды, дзе прадаваць выгадна. Што робяць нашы ўлады? Яны спрабуюць паставіць, так. Да, што адбываецца заўжды. У гэты момант пытанне, а ці ёсць саюзная дзяржава? Ну, ёсць пакуль... Но не ў бульбе. Пакуль, ведаеце, пакуль не пачынаюцца вот такія вот пытанні, да? Значит, а што адбываецца ў гэты момант? Таксама я абсолютно згодны з Александром. Безумоўна, адбываецца з'яўленне другога шэрага рынку. Бульба ўсё роўна едзе у Расію, ўсё роўна едзе фурамі, там, конечно, нейкія фуры будуць спыняць там доблесныя памежнікі, да, якіх, в прынцыпе, там не мусіць быць, але вот, чамусьці яны ёсць. Чамусьці яны там ёсць на мяжы з Расіяй, якой таксама няма, у прынцыпе, але вот чамусьці яна там ёсць, да? Але я думаю, што шмат фураў ўсё ж таки праедзе туды, куды ім трэба. І ў выніку што? У выніку, канешне, нейкая частка бульбы, якая магла б паехаць у Расію, яна ў Беларусі застанецца, а нейкая не. Што можна спрагназаваць тады? Можна спрагназаваць ўсё ж такі, што... Слухайце, калі давесці гэтую сітуацыю да абсурда, то можна спрагназаваць у красавіку наяўнасць Беларусі выключна егіпецкай бульбы на паліцах. Вось гэта можна спрагназаваць. Плюсы. Чыстенькая, памытая. Ну, чыстенькая, конечно. Да, мінусы, ну, разы ў 3, відаць, даражэй за... Не, так мы ім вышлем туды Богданова, і он там падрэгулюе кошты ў Егіпце, і ўсё будзе добра. Так не спрацуе ўсё ж. Не. Ну, то бок, атрымляецца, што беларусам пад вясну застанецца ўжо такая дробненькая, зелёненькая. Не, ну давайте все ж таки верить, что, видите, по лишбах все должно быть нормалёво. И все ж таки Богданов утрымае. Ну, Богданов, давайте... Бульбу взяўся за бульбу. Спадары, наши гледачы, мы, конечно, тут жартуем, але ці верыце вы ў Богданова, што ён утрымае кошты на беларускую бульбу? Ці цалкам утрымае бульбу ў сваіх моцных руках? Напишите об этом у комментариях. Богданов же грабец, мне здаецца, да?
ён зараз вы адкрылі для мяне чалавека з новага боку. Ён спартовец. Тым больш ці я нешта блытаю. Я зараз гугляну, калі задам Александру наступнае пытанне. Вось я, значит, пагуглю, кім ён быў да таго, як стаць кіраўніком Мінганга. Ну, цалкам наше выданне сённяшняе чацвярговае на канале, яно прысвечанае пакутам гэтай самай бульбы ў Беларусі, а інакш як пакуты гэта не назавеш, бо ў савецкія часы мы былі трэцімі у Савецкам Саюзе пасля Расійскай Федэрацыі і Украіне па вырошчванню бульбы, так, ну агулам, ну на чалавека былі першыя, так, і вось былі 13,5 мільёнаў тонн, а засталося з 13,5 мільён 4 мільёна тонн, то бок у нас 3,5 разы упала как бы вырошчванне гэтай самай бульбы. Таму вось пра такія бульбяныя пакуты і наш такі чацвярговы выпуск выдання, ну, канешне, мы не чакалі, то есть пісалі за некалькі там за тыдзень, можа, пісалі і не чакалі цалкам гэтую забарону. Тут, ведаеце, вельмі цікава ўсё адбываецца на бульбяным фронте. Я зблытаў, канешне. Так. Справа ў тым, што Богданаў, ён караціст. Ён не грабец, але не весляр. Але рукі, безумоўна, ўсё роўна моцныя, і калі ты караціст, ты ўвогуле можаш трымаць бульбу, мне здаецца, самымі рознымі спосабамі. Зблытаў я яго з веслярамі Богдановичамі. Ёсць нават прызёр алімпійскіх гульняў Богдановича, і яны таксама проста робяць палітычную кар'еру, ўжо цяпер паралельна. Вось в прыватнасці Александр Богданович, быў дэпутат Палаты прадстаўнікоў, абраны старшыня Федэрацыі хакея. У нас вот так вот весляр, Федэрацыя хакея, караціст Марх, ну як бы все лагічна, да? Ну і бульбы адпаведна Украіне засталося на мне не падаецца, што я неяк звязаны, што калі у нас весляр ідзе ў Федэрацыю хакея, а каратыст у марах, то бульбы засталося на 3 месяцы, все как бы все як павінна было быць. Ну як бы я гэтаму ўжо даўно і здзіўляюся і не здзіўляюся, але ну на пачатку праглядала ў гэтым нейкая такая управленческая мудрасць, да? Ну то бок адпраўляй нейкага чалавека не са сферы чужога ў нейкае ведомства, да, і ён там навядзе парадак. Ну то бок сувязяў няма, ну гэта азначае лабіраваць няма кого, да, там не прыцёрта нічога, да, вось, ну але все ж таки неяк не працуе. Гэта азначае, гэта азначае, што кіраўніцтва дакладна ведае, што там карупцыя. Да, і трэба адправіць свеженькага чалавека, які гэтыя аўгі вы... То бок, калі вы бачыце спадары, як ахоўнік Лукашэнкі ідзе на кіраўніцтва Міністэрства спорта, то гэта азначае дакладна, што ў спорце карупцыя. Ну, ці азначае гэта, што карупцыя знікне? На некаторы вельмі малы час, пока адні корупцыянеры сыходзяць, а другія яшчэ толькі выходзяць у дзверы. Вось гэты час, гэта малы кавалачак, гэта, магчыма, 3 дні не будзе карупцыі ў міністэрстве. Давайте, Александр, дарэчы, абмяркуем такую тэму. Яна таксама тэма гэтага тыдня, мы і не заявлялі, але ахоўнікі Лукашэнкі, гэта шыпынуўся такі самы чёткі сацыяльны ліфт. То бок сёння ты ахоўваеш, стаіш там за спінай на парадзе, да? А заўтра ты буйны лендлорд, у цябе участак пад Сухумі на беразе Чорнага мора, і вось як высветлілі расследавальнікі з БРЦ, раптам ты валодаеш участкам у Чырвонай Паляне, пад Сочи, там залатая зямля ўвогуле, да, мы можам уявіць, колькі яна каштуе, там рынкавы кошт, вось, які раней належаў Беларусі, але Лукашенко перапісаў, значыцца, і там ты стаў уласнікам кампаніі. Вось, і гэта адзін і той же чалавек, які нейкі час таму быў ахоўнікам Лукашэнкі. Александр Романовскі, мне здаецца, вось такое імя і прозвішча называюць. Ну і там, конечно, напісана так сціпла, што Беларусь згубіла недзе $100 мільёнаў на тым, што Лукашенко просто взял і перапісаў на свайго, да? Ну, раней было беларускае, і каштавала умоўна $120 мільёнаў там долараў, да? А перапісалі там умоўна в 10 разоў танней. Вось так. Так и згубила, Александр. Давайте все ж таки слово «згубила» не выкрэсліваць адсюль. Социальный лифт, да?
ведаеце, Вось куды трэба было паступаць. Ну, па-першае, у прыродзе нішто з нічаго не прыходзіць і не заходзіць. Калі нехта згубіў, так нехта і знайшоў. І гэта ж таксама Беларусь, і таксама ёсць беларускі, напэўна, паспарт. Ну, там чаму не? Гэта першае. Другое, канешне, ну, сацыяльны ліфт пра захоўнікаў Лукашэнкі. Ну, я бачыў такі выпадак, калі дзяўчына выходзіла замуж за маладого хлопца і вельмі ганарылася тым, што ён працуе ў ахове Лукашэнкі. І ведаеце, так, і выходзіць так, што яна мела рацыю, што гэта такі таксама добры ліфт. Я не ведаю, якую акадэмію яны сканчаюць, ці ёсць у нас такая акадэмія спецыяльная ці не, але мне ўсё ж таки падаецца, што ёсць некаторыя рызыкі. Выйсці цяжка з гэтага, ведаеце? Это вельмі цяжка выйсці ў кэш. Можа быць, все ж таки не ўсім, хто ахоўвае. Хаця вось вы ўжо згадалі міністра спорта, калі ласка. Не ведаеце, выйшаў ён у кэш, але все ж таки на грамадзянстве. Ну, глядзіш, его вочы, ён не ведае гэтую фразу, напэўна. Быў там нейкі старэйшы ахоўнік, да, мы яго абмяркоўвалі недавно в Тюрина, да, які нават ужо пасядзеў і выйшаў. Таксама выйшаў, ведаеце? Выйшаў, але як бы такім коштам, якім, відаць, не збіраўся ўсё ж таки, але тым не менш. Ну, карацей, гэта цікавая вось акалічнасць, да, там атрымліваецца вось тыя людзі, якія стаялі за спінай і ў гэтую спіну не плюнулі і не стрэлілі, да? Цяжкая праца. Гэта правераныя. І гэта вось, мне здаецца, ну, вот там трэба шукаць будучых беларускіх алігархаў. Ну, так бывало і не аднойчы ж так бывало, как бы у свеце, я зараз не прыгадаю, нейкія дактары дыктатараў, ці нехта такі іншы станавіўся такімі буйнымі прадпрымальнікамі. З іншага боку, вось, хто такі Путін? Да? Гэта чалавек, які носіў портфель за мэрам Санкт-Петербурга. Таксама былы ахоўнік, там чалавек, які выконваў нейкія паручэнні, цяпер вон там. Карацей, без жартаў, як бы калі вы думаеце, куды аддаваць дзіця, і у вас з маральнымі прынцыпамі так все Ну як? Ну, спокойно, свободно. Ну, уявіце себе, ты кожны дзень стаіш побач і слушаеш гэтую лухту. Ну, может быть, там, ведаеце, вот эти вот... Вось для чаго яны. Слухайце, яны не для того, каб нехта гаворыў, каб не слухаць. І тады, да, калі... Быць все ж таки свядомасці, каб не паддавацца гэтаму забываць. Нармальная тэорыя, неблагая. Но про Пуціна мы ўжо пачалі так раптам перакінуліся, да, і Пуцін учора праводзіў прамую лінію, шмат сказаў пра Беларусь. Александр, што вы для сябе нейкім чынам вызначылі? Я не слухаў. Я взял текстовую... Наступная тема. Я взял текстовую версію і прачытаў толькі тое, што мне трохі зачапіла, бо яго размовы, ведаеце, такі звычайныя размовы аб тым, вось нам тут не дакладаюць вось гэтага, Владимир Владимирович, паўспрыяйце, каб мы зрабілі. Я абавязкова, гэта непарадак, вось там не выплачваю і ў Курскай вобласці, і ў пенсіі, і вось медычная дапамога, я ўсё вырашыў. Вось гэта ўсё, ну, не чытаць, не слухаць, канешне, немажліва, тым больш на 21 раз, які ён праводзіць гэтую лінію, ну, там, на пытанне, калі ты за 20 гадоў зрабіў так, што ты павінен сам вырашаць праблемы там з нейкімі выплатамі камусьці, да, ну, то які з тебе кіраўнік. Вось таму я ўсю гэтую частку, якая займала большасць гэтай канферэнцыі, я, канешне, прапусціў. Цікавіла мне, канешне, тое, што ён казаў пра эканоміку, і гэта азначае, што ён увогуле не аддупляе, у якім стане знаходзіцца яго эканоміка. І, канешне, вось мы з вами сёння знаходзімся ў пятніцы, да, калі кіраўнік дзяржавы на галоўны вопрос, які зараз хвалюе ўсіх прадпрымальнікаў, всіх, хто працуе з эканомікай, якая будзе сёння стаўка рэфінансавання, ключавая стаўка у России, то потому что ну, там 28% каштуюць зараз крэдыты. Гэта азначае перагрэў эканомікі, гэта азначае, вось, што крызіс ужо стаіць на парозе. І яго пытаюцца, якая будзе стаўка рэфінансавання. Набіуліна сёння праз адзіну, другую павінна зрабіць прэс-канферэнцыю, нешта паведаміць. І пытанне, ці будзе +1, +2,
ну так Мы далей. прямо чакаем, то бок крэдыты Так. стануць яшчэ даражэй. Крэдыт стан яшчэ гэта ўжо забараняльныя стаўкі, зразумела. І Путін на гэта смеючыся кажа: а яна мне щось і не паведаміла, яны там самі ў сябе там камсамольскае сабранне некую нараду праводзяць, яны самі вырашаць без мяне. То бок ён здзекваецца журналістаў, здзекваецца з тых, хто слухае, бо гэта зараз галоўная праблема ў эканоміцы. Ён, канешне, хлусіць. Меня здзівіла, што ён хлусіць пра тое, што ён казаў, што украінцаў у Расіі зараз болей пражываюць, чым у Украіне. Я звярнуў увагу на гэтая заява. Па-першае, гэта, канешне, хлусня ў 4 разы. У 4-5 разоў, даже калі ўлічваць захопленыя тэрыторыі. А па-другое, мне падаецца, што гэты чалавек казаў, што ніякіх украінцаў увогуле не існуе. Казаў, што не існуе, а зараз яны ў яго ўжо пражываюць. Так ты неяк вызначыся, яны існуюць ці ўсё ж такі не існуюць. Гэта яго галоўны асабісты вынік 3 гадоў вайны? Так, ён вывучыў, што ўсё ж такі украінцы існуюць, і гледзячы на тое, што калі ў него запыталі, як вы змяніліся, ён сказаў: я перастаў жартаваць, і што б вы зрабілі па-іншаму, напэўна, я падрыхтаваўся бы лепей да гэтай самай СВО. Напэўна, украінцы яго ўсё ж такі неяк так вярнулі у рэчаіснасць, дзе ён знаходіцца. Што ж датычыцца эканомікі яшчэ, то, канешне, ён зноў схлусіў. Ён сказаў, што ў яго рост эканомікі за 2 гады 8%. Гэта не тое, што хлусня, а гэта маніпуляцыя. Калі ты кажаш: у мяне там за 2 гады рост эканомікі нейкі, як і беларускія ўлады. У нас тут такі рост эканомікі. Так давайте палічым за 3 гады. Калі у тебя ў 22 годзе адразу быў там мінус 4,7%, а потым ты трохі вылез, то агулам у тебя у Беларусі агулам за 3 гады 2,3%. Няма чым хваліцца, няма аб чым казаць. Тое ж самае, амаль тое ж самае ў Расіі. Калі мы лічым, насколькі ты адразу абрушыў сваю эканоміку, а потым за кошт ваенных расходаў трохі я падцягнуў, гэтым няма чым хваліцца. І, канешне, яшчэ дзіўны паказнік, ён хваліцца ў тым, што ў яго беспрацоўе 2,3%, не звяртаючы ўвагі, што зараз галоўная праблема ў Расіі, у Беларусі адваротная, недахоп працоўных рук. То бок у яго можа быць і 0 беспрацоўя, але гэты 0 азначае там 39, як у мяне была на мінулым тыдні, 39 тэмпература цела у гэтай эканомікі. Таму ён кажа вось так аб эканамічных паказніках, але кажа такім у аптымістычным стылі, аб тых паказніках, якія сведчаць аб такіх вялізных праблемах у расійскай эканомікі. І пытанне людзей: а чаго гэта у нас такія вялікія цэны? Ён адказвае: зноў гэта проста здзек з людзей. Ён адказвае: таму што вы зарабляць сталі больш, вы сталі лепей жыць, там у нас падвысіліся кошты. Гэта таксама як бы так і працуе, канешне. Даволі часта опыт, прапанова, гэта ўсё. Але давайте пра бульбу згадаем, да? Але у нармальнай краіне людзі зарабляюць болей рост заробкаў, чым рост коштаў, і таму людзі могуць набыць болей. Калі людзі пытаюцца, што ім стала дорага, значыць, па адчуваннях у іх, ім, верагодна, па стане гаманцоў. Гэта не так. Яны бачаць, што все наадварот. А Путін такой: нет, давайте я вам раскажу. Мяне яшчэ ведаць. І самае галоўнае, што для мяне вось той кавалачак, які вам скідываў, які зараз ёсць у тык-току, калі ён там хвіліну распавядае аб тым, вось мы жывем спакойна, нам нечага не хватае, вось зрабілі вось гэта, там кулі свісцяць, вось пра нешта, пра гэта. Ён выглядае як маньяк. Чаму? Таму што ён з такімі жартамі кажа: а становішча за 3 года мы дакладна ведаем о 82 000 загінуўшых расейцаў. Гэта дакладна паімённа. Гэта вось праект, які вылічвае там у некралогах. Гэта азначае, што дакладна памёрла не меней за 200 000 расіян. Гэта азначае, што там плюс 300-400 гэта тыя страты, якія параненыя людзі. І вось ён, гэта жудасныя лічбы, якія на парадак большая, чым тое, што было в Афганістане, напрыклад. Большая, чым тое, што было на фінскай вайне. Гэта ўжэ такія жудасныя лічбы, ён з імі жартуюць. І ведаеце, вот мне пытанне, вось калі зараз спыніцца вайна, вось тэрыторыя Расіі за кошт вось гэтых захопленых тэрыторый стала большая на 0,7%. Вось ён павялічыў тэрыторыю Расіі на 0,7%. Паклаў за гэта вось сотні тысяч расейцаў,
паклаў в гэта не меней за 150 мільярдаў долараў, і ён гэтым быццам ганарыцца. Ну, это ему было сумна. Як Да, бы, так, я згадваючы відэо, так, якое зацытаваў, там сэнс такі, што калі нічога не адбываецца, то нам вот рускім сумна. Тады мы пачынаем движуху. Движ. Да, так. Далее вот это вот пули свистят, и хвилины свистят, и нам робится страшно. Вот тут я крыху логику не зразумеў, вось, але тым не менш, это быў такі реально жартик с усмешкой. Увогуле, вось вы сказали, что ён у пэўны момант сказаў, што ён стаў менш жартаваць, але і вось гэта, да, і далей ён яшчэ расказаў класны анекдот. Мы, конечно, яго будзем абмяркоўваць у праграме Gender Gap на наступным тыдні, потому что анекдот был про тое, як маці б'е лыжкай сына па лбу, а бацька пасля б'е лыжкай маці па лбу. То бок, вот, ну, і ён смеецца такі весела. Вось. І я слухаю гэта і думаю, ну, скрэпна, максімальна, просто так домастройна прямо, да? Конечно. Вось, але, ну, ты, типа, што транслюеш аўдыторыі сваёй? Ну, і все журналісты такія таксама хі-хі-ха-ха, да? Ну, так і трэба, да? Давайте біць ложкамі там па лбу адно-аднога. Вось, ну, я не жартую, але я жартую весь час. Все нормально, ребята, да? Вы там, колькі вы сказали, там 200 тысяч забитых, там X, там 3, видать, пораненых, да? А это просто сумно было. Сумно было. Сумно было, и вот нам, ну вот, захотелось что-то вот... Теперь страшно, але ну вот. Так, і яшчэ ён там казаў аб тым, што калі яму на простае пытанне задаў нехта амерыканец ці хтосьці аб тым, што вось, слухайце, у вас генерала на вуліцах забілі. Вы страцілі Сірыю. Вось гэта вы ідзеце на перамовы магчымыя з Трампам у вельмі слабой пазіцыі. Што ён казаў? Ну так было ж горш. Нас же не паважалі. А теперь нас, значит, паважаюць. Ну... Ён не хацеў, ведаеце, ён не хацеў становіцца на калені перад Захадам, і зараз ён стаіць на каленях перед Паўночнай Карэяй. Ён не можа ваяваць без Паўночнай Карэі і без Ірана. І вось чаго дасягнуў Пуцін. То бок, слухайце, у меня вывод з гэтага адзін. Плот каля Смаленску, пакуль там как бы вось гэты маньяк не скончыць самагубствам, ці не адбудзецца смута, но... Атрымліваецца, міністр гандлю Богданов ўжо ў пэўным сэнсе реалізуе ваш план. Да. Як бы плот не плот, але ніводнай бульбіны на ўсход. Гэта першы крок. Мы не прапусцім. Вот так. Да? Як звязаны, ведаеце, вось паводзіны Богданова і прэс-канферэнцыя Пуціна? Вот так звязаны. Вельмі цікава. Давайте, у нас ёсць свой, значыцца, і ён таксама апошнім часам публічнай прасторы ёсць такія адпачынкі ў Лукашэнкі, калі ён знікае на тыдзень, але тут у яго як бы не адпачынак, хаця все мы все разумеем, да? Калі ён перад шэйхамі з'яўляецца в спартовым касцюме, ну там в такой баечке, да? То бок все в пінжаках, шэйхі пры парадзе, як бы в сваём вось гэтым белым, да? Лукашенко в этом вот, значит, я не ведаю, бренд лепшы, там ці што его там першы, хотя это все неправильно з гледзячы беларускай мовы, ну лепшы прынамсі, да. Это нейкі все ж таки сярод зімы ваяж на поўдзень з адной-двума сустрэчкамі за дзень, як бы пасядзелі, 15 хвілін пад камерамі паразмаўлялі, але нават за гэтыя 15 хвілін Лукашенко паспявае сказаць нешта такое, ад чаго у всех вочы лезуць на лоб. Я, конечно, про TikTok. Вось, давайте цяпер... Бачылі вы, Александр? Не, конечно. Не? А что там было? Ну, мы тады давайте цяпер разам паслухаем, паглядзім гэтае відэа. Все наши успехи в сфере высоких технологий, IT-технологий, отчасти начинались в Эмиратах. Я помню ту встречу, когда специалисты ваши и китайские очень серьезно окунули меня в эту сферу, и мы начали задумываться над тем, чтобы создать в Беларуси IT-парк. Отсюда начинались наши белорусские первые шаги в отдельных
социальных сетях, прежде всего в сети TikTok. Я помню, когда ваши специалисты, в том числе и китайские, тогда снова пригласили меня на презентацию, где многое рассказывали о развитии сферы высоких технологий, и очень просили меня, чтобы я посодействовал развитию TikTok на территории Беларуси. Особенно после второй и во время второй презентации мы много в общих чертах говорили об искусственном интеллекте. Говорили о том, что этот, черт бы его побрал, искусственный интеллект скоро захватит весь мир. И к этому я лично относился с небольшим доверием. Оказалось, что ваши специалисты были правы. Ну, што я пачуў, што Лукашенко стаяў ля вытокаў тиктока у Беларусі. Яго вот папрасілі паспрыяй, і ён паспрыяў. Гэта дзякуючы яму тикток сёння ў Беларусі самая папулярная сацыяльная сетка. Верыць ці не верыць, сябры, гэта, канешне, справа ваша. Што яшчэ пачуў, Александр, цікава? Слова прэзентацыя. Мяне вельмі зацікавіла. Некалькі разоў паўторанае слова прэзентацыя. Першая прэзентацыя, другая прэзентацыя. Нехта запрашае Лукашэнку, нейкія спецыялісты, кітайска-арабскія. Вось тут на нейкія прэзентацыі, дзе яму што прэзентуюць? TikTok, штучны інтэлект, і ён пра гэтай прэзентацыі згадвае, то бок ён памятае, што яны былі, што там нешта адбывалася, значыцца, і яны, відаць, нейкі ўплыў адпаведна на яго. Гэта, ну, як это, вот Байдена запросить на презентацию ТикТока. Вот уявляете себе? Там Макрона, я не ведаю. Я в шоке, да, у меня столько новой информации, якая у меня там, ведаете, блытается зараз у голове, бо ну, был такі жарт про там фильм «Терминатор» нейкі, да? Штучны так, інтэлект не. Так, дарэчы, вельмі цікава, так написала учора прэс-служба Лукашэнкі, у іх літара, ну, там было что-то сёння, у Лукашэнкі разговор про AI, да, и литера А, яна была великая, то бок artificial, да, а литера I, intelligence, яна была маленькая. Так что шутка, вот якую вы только что згадали, яна таксама знайшла увасабленне у рэальнасці. Ну, короче, мне здаецца, что от этой презентации коррупции на настолько высокім узроўні патыхае просто за у чым арабы выміраюць адлегласць. Відаць, в кіламетрах, да, яны такія людзі сучасныя. Вось патыхае за кіламетр просто, да, калі цябе некуды ты прэзідэнт, алло, ну, кіраўнік краіны. Думаеце, ён адзавецца зараз, да? Яго ж няма тэлефона, як мы ведаем, да? Значыць, калі цябе некуды запрашаюць, нешта там паказваюць, да, і просяць, ну, ты там паспрыяй, да? Вось, ты ідзеш і спрыяеш нейкім чынам, да? Я б на месцы чалавека на такой пазіцыі я б не расказваў пра такія рэчы. Слухайце, ну, гэта вы не расказвалі, калі б вы сидзелі у, вось, ведаеце, у пінжаке насупраць арабу, так? А Лукашенко ж, ён, ведаеце, вось Зеленскі ввогуле везде ездзіць у такой, у камуфляжнай форме, бо ён прэзідэнт, які на вайне. Ну да. І гэта зразумела, так? Ён да вайны таксама ж ездзіў у пінжаках. Так, конечно, конечно. Ну, ён прэзідэнт на вайне. Да, а Лукашенко везде ездзіць у спартовым касцюме, бо ён везде дома. Ён везде дома, і он сел со сваімі сябрамі, і ведаеце, як тры гэтых паляўнічых, так. Аднаму одну байку расказвае, другую байку. Тое, што побач тэлекамеры аказаліся, гэта, ну, не вельмі, гэта непланаваная как бы падзея. А так гэта такія, ведаеце, байкі амаль у сауне, і не болей за тое. Таму для яго паводзіны нармальныя. Калі ў спартовым касцюме, ён так сябе паводзіць. Калі да яго прыязджае сі, ён, конечно, адзявае пінжак і вядзе сябе, ну, неяк прыехаў кіраўнік, там трохі па-іншаму вядзе сябе. А вось з арабамі вось так, но мне, конечно, вельмі цікава,
і мне ўжо такі шок трохі адышоў ад гэтага тыктока. Трэба ўсё ж таки рыхтаваць как бы ваших гасцей у студыі к такім рэчам, бо я вельмі ўражаны. Мне ж все-таки цікава, як гэта адміністрацыя прэзідэнта спрыяла развіццю тыктока. Вось што яны павінны былі зрабіць для таго, каб тыкток у Беларусі неяк быў? Ну, я зразумеў, што калі б яны нечага не зрабілі, тиктока б в Беларусі не было. То бок яны спрыялі тым, што нічога не зрабілі. Не, я не забаранялі. Не зусім так. Ён бы без іх бы высілкаў, ён бы людзям не спадабаўся. Яны б не ацэнілі. А вось толькі дзякуючы таму, што было нейкае спрыянне пасля прэзентацыі. Я памятаю, як газета «Из рук в руки» запускалася ў Мінску. Вы памятаеце? Я памятаю газету, я, конечно ж, не памятаю, як яна запускалася. Я памятаю. Гэта вялікія малайцы былі. Яны пайшлі па ўсяму гораду, узялі гэтыя налепленыя аб'явы, якія тады былі, відаць, такія з паперкі з тэлефонамі. І ўсе гэтыя аб'явы перанеслі ў друкаваную версію. Конечно, нічога не ўзгаднялі з тымі, хто гэта паперкі вешаў. І першы номер был менавіта такі. Бок все было бесплатно. Все было бесплатно. І ўвогуле людзі, якія размясцілі гэта аб'явы, не ведалі. Не ведалі, конечно. Яны просто перанеслі вось гэтыя на вуліцах, якія былі аб'явы, перанеслі на папяровую версію. Гэта был вялікі ход, супер. І я думаю, што таксама... Абсолютно бомба. То бок ты в адным месцы атрымліваеш все слупы горада. І ты такой... власна кажучы, нафіга мне слупы, калі ёсць... І таму гэта і стаў шматмільённы бізнес, потому што вельмі такая добрая бізнес-ідэя. Я думаю, што Лукашенко зрабіў тое ж самае. Калі к ним прыйшлі і прэзентавалі, то першыя ролікі, першыя аккаунты былі ў яго ахоўнікаў, у адміністрацыі, у кабінета міністраў, і яны першыя пісалі там беларускія тыктокі. А потым, конечно, калі яны паглядзелі ўжо все беларусы, што так добра умка выглядае, то пайшло потом, конечно. Добрая версія, Александр, але чамусьці я не памятаю тикток-аккаунта Лукашэнкі. Сябры, калі вы памятаеце першы тикток-аккаунт Лукашэнкі, напішыце об гэтым каментарах. Магчыма, мы памыляемся. Так, ну і Александр, у прынцыпе, у нас праграма была, як звычайна мы з вами робім, смех скрозь слёзы, але пра сур'ёзныя рэчы не без гумару. Так. А цяпер мы, мне здаецца, вось пад канец перайдзем да сапраўды сур'ёзнай тэмы. Сапраўды сур'ёзнай тэмы. Вось, я думаю, што вы і анансавалі на пачатку, так? Як бы, дзе мільёны? Хто скраў 30 мільёнаў? Да. Што вы думаеце з гэтай нагоды? Ціханаўска. Вы думаеце так? Не, слухайте, калі выходзіць Латушка і кажа, ведзе, як Прыгожин да гэтага, Герасімаў, Шойгу, дзе снарады, ён да Егорова кажа, Егораў, дзе грошы? Это Егоров, значит. Вы ведаеце, вот приходзіць такой, уявіце себе, такой, звоніць Егоров да Урсулы фон дер Ляйен, говорит, Урсула, слухай, давай домовимся тут так, я тебе некую паперку, а ты мне 30 миллионов на падтрымку бізнеса. Дамова? Мне чаму-то падаецца, што не дамова. То бок вы намекаеце на то, што каго б не абвінавачваў у скрадзеных грошах Латушка, хаця там гаворка-то не пра скрадзеныя грошы, а пра размеркаванае. Давайте ўсё ж таки без жартаў, як гэта ўсё ж таки адбываецца, як гэта выглядае ў маіх вачах, і чаму я амаль не жартую, калі я кажу пра Ціханаўскага, а не пра Егорова. Глядзіце, ёсць асобнае пытанне размеркавання, мы потым аб ім паразмаўляем. А ёсць пытанне тое, аб чым кажа Латушка, што ёсць такі документ Needs Assessments. Гэта такі запад беларускіх недзяржаўнага сектара на той аб'ём падтрымкі, які яму патрэбен. Такі агромны, такі шмат грошай. Нам на 3 гады патрэбна вось столькі, каб мы ўсе свае праекты абмеркавалі. Мы можам, дарэчы... трохі пазней. Трохі пазней. І гэты документ, які робіцца раз на год, і, канешне, яго прэзентуе Ціханаўская. Гэта напроставыя стасункі паміж офісам і Еўрапейскай камісіяй. Конечно, Ціханаўская не сидзіць, сама не пішаць гэты документ, бо яна нічога не ведае аб тым, якая падтрымка павінна быць для СМІ. Можа быць і ведае, але
дакладна прыкладна так же як Лукашенко ведае сэнс працы парка высокіх тэхналогій. Конечно. Это ёсць адмыслова. Для гэтага некаторае время працаваў как бы Егоров, працаваў ён як, ведаеце, як мадэратар. Ён мадэратар как бы арганізоўваў працу, чтобы па розных сектарах аб'ядноўваліся НГО, нешта вырашалі там унутры, якія павінны быць праекты і так далей, і лічылі лічбы. Яго праца была, каб гэта адбылося гэта, і каб з гэтага радзіўся адзін дакумент. Ніводнай лічбы Егоров ад сябе, ведаеце, уявіць себе, прыходзіць да яго сектар СМІ і кажа, нам патрэбна 80 мільёнаў. Сидзіць Егоров такой грыне. Неяк зашмат, давайте 60. На якой падставе? Ці неяк мала, давайте 100. Нет, на якой падставе? Я памятаю сэнс needs assessments якраз у тым, каб выкаціць максімальны аб'ём. Так. Да, тое, што рэальна трэба. Колькі на гэта знойдзецца грошай рэальна, гэта ўжо наступны этап перамоваў, але вось нам трэба 100. Вось. Справа Егорова у тым, каб сказаць, вам столько, хорошо, добра, вам столько, добра, вам столько, добра, сабраць гэта ўсё адзін документ, аддаць Ціханаўскай. Не яго справа абараняць гэты документ перад Еўракамісіяй, ніколі ён гэтага не рабіў. Перад тем, як у нас пачаўся эфір, я вам паказаў как бы агенду сустрэчы 16 красавіка гэтага года. Гэта документ, які мы не можам паказаць усім, бо гэта не нашыя тайны, гэта не тое, што тайна, но гэта не наш документ, так? На якім как бы Ціханаўская займаецца тым, што прэзентуе гэта самы needs assessment з гэтага года. Таму казаць аб тым, што Егоров нешта там сам себе напісаў, і ён вінаваты ў том, што там што-то адбылося, гэта, ведаеце, Латушка дакладна знае, што гэта не так. Гэта першае. Другое, давайте поглядим на, калі можем, на скрин, который был у Координационной рады. Можем мы зараз его включить? Это голосовалка. Там, где голосовалка была. Бачим зараз, не? На экране. Так. По-другое, ни у красавікі Егоров не удзельнічал в этих перамовах, а с лета у Координационной рады принято решение, что за эту тему отказывает Анжелика Мельникова. И у вас зараз на скрине голосование у Координационной раде за тое, хто будзе адказваць за гэтае пытанне. Да там дата ёсць, не ведаю, там 26 чого? 25 жніўня. Але ўжо гэты час, я так разумею, needs assessments, пра які... То есть стары ўжо быў? Да, яны ўжо былі. Яны ўжо былі, канешне. Але ўжо 4 месяца Егоров не мае, і раней не вельмі меў, зараз не мае ніякага дачынення да гэтага дакументу, і калі ў Латушка ёсць нейкія пытанні, то ён павінен, ведаеце, адкрыць дзвер у сваім кабінеце, зайсці ў суседні і спытаць: Анжаліка, а як там справы? Калі ён лічыць, што гэта той чалавек, які размяркоўвае грошай, то Анжаліка зараз там павінна сказаць: давайте мы з гэтага перенесем сюды, потому что Латушка гэтага хочуць. Ўсё ж таки, мне здаецца, пакуль што пытанне да Егора, потому что пакуль што актуальны запыт на фінансаванне сыходзіў з яго, але не з яго, зафіксавалі не з яго. Ён збіраў гэтыя лічбы. І астатняе, давайте паглядзім, мы абмяркоўваем 23 мільёны, якія былі як быццам вылучаны на бізнес, але гэта лічба была значна меншая. 23 мільёны за... Я ўжо што-то згубіўся. То бок ёсць лічба типа 170 за 4 гады. 30. Вось з чаго, уласна, пачаўся сыр-бор сёлетні. Гэта з абвяшчэння таго, што ў 2025 будзе вылучана 30, і гэта 30 з гэтых 170. І раптам там нейкімі падлікамі было высветлена, што ізноў жа з 170, я так разумею, 23 за нейкі доўгі працяглы час адправіўся нейкім незразумелым чынам на бізнес-трэнінгі, хаця, мне здаецца, уже нават Егоров прыходзіў і паказваў іншыя лічбы. Об гэтым мы яшчэ паговорым. Давайте дойдем до конца. Вось needs assessment з гэтага года. Давайте астатні там наш как бы... Засталася таблічка, у нас. Засталася. Вось бачыце, зараз вось гэтыя лічбы фігуруюць в виде needs assessment на наступныя 3 гады. Бачыце агульную лічбу, я просто не памятаю, там 260 мільёнаў. Да, там 260, у мяне таксама зараз яшчэ няма, потому что трансляцыя Ютуба спазняецца, але вось яна ўжо не спазняецца, ад 233 до 238 мільёнаў.
на 2024-2026. І астатні радок – гэта запыт на падтрымку прыватнага бізнеса. 49 мільёнаў за 3 гады. Ну, гэта шмат, дарэчы. Все роўна шмат. Не Конечно. 23, але вельмі шмат. Ну, гэта ў 2 разы болей, чым 23. Але я б сказаў, я б все ж таки тут звярнуў... Не, ну, гэта на 3 гады. Конечно. На наступныя 3 Так. гады. А, ну, за першыя першыя 3 3 гады 23, за наступныя 3 гады... 50. 50. Да. Неблага, так? Не вельмі. Это дакладна, Александр, нейкі сакрэтны дакумент? Ну, гэта сакрэтны дакумент быў да таго, як Курэйчык выклаў яго у чат КС. Вся адказнасць на Курэйчыку. Окей. Прабачце, магчыма, не Курэйчык, і хто-то ходзіць побач з Курэйчыкам, але гэты дакумент быў выкладзены в дыскурс, в чат дыскусіі, які адчынены для ўсіх, таму я себе дазваляю яго выкласці, таму што гэта ўжо існуе ў прасторы. Ну, глядзіце, на што я хочу звярнуць увагу. Запыт нашмат большы, конечно, чым вылучаны грошы. То бок, калі нехта думае, што там дэмсілы, а, дарэчы, трэба яшчэ артыкуляваць, што гаворка-то не пра офіс Ціхановскай, гаворка пра ўвесь беларускі дэмакратычны сектар, пра ўсю грамадзянскую супольнасць. Конечно. Да? І вось на год, там у таблічцы было, мне здаецца, 71, і на 3 гады 238. То бок, патрэба, каб все арганізацыі функцыянавалі. Я не ведаю, дарэчы, наконт развіваліся, але прынамсі функцыянавалі. Трэба 80 мільёнаў за год. Гаворка была пра 30 вылучаных мільёнаў. Мы бачым недафінансавання ў 2,6, так. У 2,5 разы. Як бы калі вы наступны раз будзеце думаць, што апазіцыйныя сілы, трэці сектар, грамадзянская супольнасць, меды, палітыкі варочаюць мільёнамі і купаюцца ў золаце, падумайце пра тое, што яны атрымліваюць у 2,5 разы менш грошай, чым гэтаму сектару всему трэба. Тэарэтычна, да. Але ў гэты момант я ўсё ж таки хацеў звярнуць вашу увагу на тое, што гэта запыт, і вы казалі, потому што гэта не вылучэнне, гэта запыт. Раней калісьці гэтым займаўся Егоров, але ўжо дастаткова давно ён гэтым не займаецца. Болей за тое, зараз адказнасць ляжыць на Анжэлікі Мельнікавай, ну і на іншых паплечніках таго самого Латушка. Там Латушка не мае ніякага права ставіць пытанні да кагосьці іншага, акрамя да самога сябе. Яго злуе, канешне, тое, што ён не мае магчымасці размяркоўваць грошы. Таму што ён, канешне, наабяцаў у тым ліку і купалаўцам, калі былі выбары ў КР, што ён будзе іх падтрымліваць, а потым высветлілася, што грошы на падтрымку не вельмі ёсць, і таму яго трохі это злуе, але не прыгожа вось так, ведаеце, перакідваць асабістую адказнасць на кагосьці іншага, каб, ну, вось свае нейкія праблемы вырашыць. Цяпер давайце ад патрэб перайдём как бы вылучэнню. Пытанне, што хто гэты грошы асвоіў. Як размеркавалі. Як размеркавалі, так. І ведаеце, ну, тыя лічбы, якія назваў Егоров, што сапраўды не 23 мільёны, не 20 мільёнаў, а лічба была там не болей за 5 мільёнаў долараў. І тое, што ён назваў Франак Вечорка у сеціве АТАП, ён назваў назвы 3 арганізацый, адна з якіх адразу адхрысцілася ад гэтага. Ну, ён напісаў, што маглі б патлумачыць. Да, вось 3 арганізацыі. Адна з арганізацый адразу напісала, што яна не мае дачынення ніякага да размеркавання. Я веру на 100%. Ну, па-першае, давайте так, я не маю ніякага дачынення да атрымання, ці, дзякуй Богу, не давялося мне атрымаць ні адзін з гэтых грантаў. Па-другое, арганізацыя, якая адмовілася, я і таксама на 100% веру гэта бюрок, бо я не ведаю ніякія праграмы, якія былі бы накіраваны ад бюрока ў бок падтрымкі бізнеса. Засталося 2 арганізацыі, якія могуць нешта патлумачыць. Вось наконт гэтых 5 мільёнаў, ці там трохі меншай сумы, напэўна, яны могуць нешта патлумачыць, як яны іх асвоілі. А цяпер цалкам адносна тэмы. Я мяркую, што на 100% ніякаму бізнесу, ніякая падтрымка дэмакратычнага колу не патрэбна ввогуле. Давайте я патлумачу, чаму я так кажу. А калі ў 20-м ці ў 21-м годзе былі нейкія бізнесмены, прадпрымальнікі, малыя прадпрымальнікі, да, ці такія сярэднія, якія з'язджалі ад рэпрэсій хутка, ну, было пытанне, там,
налоговая сістэма Польши, потому что першую чаргу ўсё ж таки Польша, налоговая, там гэтыя самыя юрыдычныя пытанні, нейкія яшчэ пытанні, якія тут асобныя, і трэба было некая падтрымка, некае кансультаванне, рэлакацыя, гэта так. Заўжды нейкія дадатковыя так. выдаткі, у тебя Конечно. можа не быць там падушкі бяспекі, асабліва калі ты ў 2020 і 2021 але гэты скамканых абставінах. Конечно, але гэты працэс уже мінімум 3 гады яму. І ўсе прадпрымальнікі, якіх я знаю, ужо валодаюць польскай мовай, ужо добра ведаюць аб тым, якая падатковая сістэма, як працуе ўсё ў Польшы, ужо атрымалі свае асабістыя гэты самы плюсы і мінусы, ім уже вось гэтая частка не патрэбна, тым больш, што тлумачэнне гэтай часткі і кансультацыі існуюць, па-першае, платныя, недарагія, у Польшы гэта нармальная платная кансультацыя, тут не трэба наварочваць дэмакратычныя колы, нешта камусьці прапануюць. Ці ёсць как бы нармальныя польскія службы, якія дапамагаюць у гэтым. Таму вось цалкам вось всё гэта не патрэбна. Яно не карысна, і болей за тое затраты на тое, каб гэта арганізаваць дэмакратычных колаў у разы болей, чым тыя затраты, якія несуць людзі, якія проста з гэта робяць малы бізнес. І гэта першае. Другое. Давайте так, у нас увогуле мы ведаем аб тым, што в Польшы 8,5 тысяч прадпрыемстваў з беларускімі каранямі. Ёсць ІПшнікі, але у большасці сваёй ІПшнікі гэта ну, ведаеце, там праграмер, які праз ІП вядзе сваю дзейнасць. Гэта не бізнес. Так? У нас 8,5 тысяч тут. Трохі болей за 1000 у Літве, трохі меней за 1000 у Латвіі. Ва ўсіх астатніх краінах гэта нейкія малыя лічбы. То есть цалкам у нас будзе там 13 тысяч гэтых самых прадпрыемстваў з беларускімі каранямі, але 90% з іх ніколі не пойдуць у дэмакратычныя колы за нейкай падтрымкай, таму што дэмакратычныя колы зараз таксічны. Таксама, на жаль, ніколі не пойдуць падтрымліваць. І падтрымліваць таксама, бо гэтай 90% ездзяць у Беларусь, не рвуць карані, ну не рвуць как бы нейкія суадносіны з Беларусю, і таму гэта нармальныя людзі, якія робяць добрыя справы, магчыма, гэта беларускі бізнес, я ведаю такі бізнес, які робіць шмат працоўных мест для беларусаў. Але яны не пойдуць ніколі ў дэмакратычныя колы. Таму у нас увогуле вось гэты сектар, які тэарэтычна прыйдзе, гэта ну меней, ну я бы сказал, што гэта меней за 1000 кампаній, толькі тэарэтычна, а ў рэальнасці гэта ну сотня кампаній. І таму вось гэтыя высілкі ў мільёнах доларах вымираемыя на вось такую малую групу прадпрыемстваў, гэта не стоит такой увагі, не стоит такіх намаганняў. Ну і калі мы казалі бы пра рэальную праблему, то рэальная праблема выглядае як дыскрымінацыя. Калі беларус прыходзіць у банк і не можа атрымаць рахунак лёгка, а паляк прыходзіць і можа. Калі беларус не можа звярнуцца за падтрымкай з боку еўразвяза, не з боку дэмакратычных сілаў, а з нармальных праграм еўразвяза, таму што ў яго беларускі пашпарт. І нам патрэбен, ведаеце, такі адзін офіс, адзін чалавек з дапаможнікам, з этим самым, з секретаром. Калі бы які бы вырашаў, вось гэта збіраў бы гэтыя кейсы і змагаўся бы з імі. Гэта не мільёны, гэта там ну, некалькі дзесяткаў тысячаў на год. І гэтага было бы дастаткова, каб вырашаць, ну, ці не вырашаць, но намагацца вырашаць гэтую самую ключавую праблему. А тое, што зараз вакол гэтага адбыўся, гэта такі, ведаеце, вялікая бурбалка, я бы мог шмат чаго, ведаеце, негатыўнага сказаць непасрэдна пра дзейнасць АБ. У меня вельмі дрэннае стаўленне да гэтай арганізацыі, не з таго боку, дзе там нармалёвыя людзі Аляхновіч Алесь і Серж Навроцкі праводзяць нейкія апытанкі і так далей, то есть такую навуковую працу, а з таго боку, дзе яны робяць выгляд, што яны падтрымліваюць бізнес. Але я сёння скажу толькі ў том, што ў меня негатыўнае стаўленне. Чаму я лічу, што не трэба займацца, не трэба на гэта вылучаць грошы, я расказаў. Падрабязнасці я ўсё ж такі спадзяюся, што не хвалююць нашых гледачэй. Я спадзяюся, што хто-небудзь з вось дэмсілаў врэшце рэшт падлічыць дакладна і распавядзе, колькі на што сышло грошай. Ну, пакуль смелі не спросяць, мяне бянтэжыць у першую чаргу тое, што такое адчуванне, па-першае, што ніхто не ведае. Вот, ну, у мяне склалася, да, вось реально такое адчуванне. Павел, калі я чую, што некі дэпутат Еўрапарламента выходзіць на трыбуну вось гэтай дні Беларусі і кажуць, мы аказалі дапамогу тысячам беларускіх бізнесаў, я дакладна ведаю, што ён ці хлусіць,
ці не ведае пытання, ці лічыць, што вось яны выдаткавалі грошы і ўсё, і гэта яны дапамаглі. Мы маглі бы нейкім чынам узнаць, адкуль у яго такія лічбы, як это выглядае ў справаздачнасці у яго там, да? Але гэта должен запытаць, ці дэлегат, не ведаю, ад Літвы ці ад Польшы, запытаць як падаткаплатнікі, адкуда, што гэта за лічбы. Либо, мне не было таких прыкладаў, і калі б прадстаўнік беларускіх дэмакратычных колаў пры парламенце, вось таком еўрапарламенце ці пры еўракамісіі мог запытаць і атрымаць адказ, адкуда вы взяли такія лічбы, і пакажыце вашу бухгалтэрыю, бо у нас не сходзіцца бухгалтэры, у нас 5, не ведаю, як размеркавалі 5, но у нас 5, а не 23. Вось. Да, і другое, гэта мне здаецца, што, канешне, абсалютна не дапрацоўваюць з гэтай сітуацыі. Хто там мусіць адказваць за камунікацыю? То бок нейкі стандартны такі падыход, давайте адмаўчымся, і яно само рассасецца. Раз, хоп, а ўжо і няма, да? Можа быць, канешне, спрацуе, але просто калі чарговы раз гэта бачыш, думаеш, гэта чарговая страта давера. Давайте все ж таки, не страчваць давер, а на крызіснай сітуацыі, з крызіснай сітуацыі вучыцца выходзіць з ростам даверу. Мы мусім навучыцца гэта рабіць. Калі мы ўжо ў палітыцы, яны, яны мусяць навучыцца гэта рабіць. Ці, гэта все ж таки распісацца ў тым, што яны дрэнныя палітыкі і нейкім чынам адпрацоўваюць просто свой нумар. Напэўна, дзякуючы вам, я сказаў усё, што я хацеў па гэтым. Добра, тады я дадам важную навіну. Паўгадзіны таму Эльвіра Набіуліна і 23 сціла, што захоўвае ключавую стаўку на ўзроўні ў 21% і нічога не падвышае. І, як піша нам бадзёра, піша нам РИА Новости, інфляцыя пачне зніжацца на фоне жорсткай палітыкі Цэнтрабанка Расіі. Да таго, яна пры стаўцы ў 21% чамусьці не пачала зніжацца. Да, вось былі размовы, што яшчэ трэба падвышаць, Вось, але цяпер пачне. Цяпер абавязкова пачне. Убедзілі Эльвіру ў тым, што не трэба так змагацца з інфляцыяй, гэта азначае, што інфляцыя павінна пачаць расці. Таму што яна рабіла намаганне, каб падвышаць кошт грошай, каб не расла інфляцыя. Чым даражэй. Яе спынілі, і гэта азначае, што будзе рост, і гэта інфляцыя прыйдзе да нас. Ужо закальцую я. Направду, што мы ўжо не дазваляльна доўга стрыме, але я ўжо закальцую са сваім учорашнім стрымам з магістрак эканомікі Алісай Рыжычанка, якая сказала вельмі разумную думку, што сёння у Беларусі стаўка рэфінансавання нашмат ніжэйшая за ключавую стаўку Нацбанка. 9,5. Яна не стала. Яшчэ гэты разрыў сёння не павялічыўся, але па факце яна нашмат ніжэйшая. І расійскія бізнесы, што яны робяць? Як за таннай бульбай. Яны ідуць па грошы. Гэта вельмі цікавы пытанне. Яны ідуць па грошы ў Беларусь, па танныя крэдыты, якія яны ў Расіі могуць узяць пад 21 плюс, а ў Беларусі могуць взяць пад 9,5 плюс. У рэчаіснасці гэта 13, але ж паміж 26, напрыклад, і 13 у 2 разы. На гэтай 20% я і жыву. Канешне. І гэта нясе вельмі негатыўны уплыў на эканоміку Беларусі. То бок бульба, яна, можа міністр гандлю встаць і сказаць: стоп. Я тут паспрачаўся з Алісай, ведаеце? Сабе. Але мы гэта зробім уже наступным разам, но я бы з ёй паспрачаўся. І добра, Александр. Я чакаю гэтай спрэчкі, і, безумоўна, тут ёсць тэма. Дзякуй вялікі. Сябры, дзякуй вялікі, што гэтую гадзіну заставаліся з намі. Александр Кнырович, палітык і блогер, абмяркоўваў з намі палітыку і эканоміку. Гэта было змястоўна, нават крыху інсайдзікаў, а мы атрымалі, бо я ўпэўнены, што не ўсе там у чаце координацыйнай рады яшчэ не ўсе бачылі гэты документ. Вось, канешне, не ўсе увогуле глядзелі гэты стрым Еўрарадыё, але, думаю, больш людзей. Таму вось гэты інсайды цяпер таксама нашы інсайды. Спадзяемся на наступныя інсайды праз тыдзень.
Гэта там не будзе выходная? Не Не, будзе. яшчэ не 27-га, сябры. Я планую Спадзяюся. прыехаць в Варшаву, так. Калі ўсё будзе добра, сустрэнемся і працягнем наш бясконцы серыял. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй вялікі вам, дзякуй вялікі паважаныя гледачы, ну і сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння.